Василь Быков. Урывак з апавядання «Калі хочацца жыць». Заставаліся апошнія мгненні жыцця. На маім твары, пэўна, адбіўся жах і збянтэжанасць. Я ненавідзеў сабе за тую разгубленасць, але перайначыцца не мог. Я кінуўся да Алёшкі, прыціснуўся вуснамі да яго абветраных шчок і заплакаў горка і балюча разам з ім. Ён, вядома, зразумеў, што тварылася ў маёй душы. І, перамогшы сваю смяртэльную роспач, слаба усміхнуўся, каб суцешыць мяне. І тады з абрыву даляцелі галасы. Матляючы рамянямі аўтаматаў, сюды беглі трое цыбатых немцаў. Яны, відаць, заўважылі нас. «Бывай, братка», цішэй і гаротней за ўсе разы прамовіў Алёшка. Зразумеўшы, што прыйдзецца гінуць абодвум, і прастагнаў ад нейкага іншага болю, куды мацнейшага за боль свае смяротнай раны. А як хочацца жыць, помсціць. «Алёшка!» дзіка вырвалася з майго нутра. І я адчуў, што звар'яцею, калі не выратую яго. А ён паслухмяна варухнуў павекамі і недаўменна павёў па мне сваім развітальным позіркам, спакойным і ясным, як тое неба, што вісела над намі. І тады, адчуўшы ў сабе нестрыванную сілу, я схапіў сябра пад пахі і рынуўся ў раку. Пасля было страшнае, але яно засланілася ад мяне нечалавечым напружаннем маіх апошніх сіл. Захлёбваючы сцюдзёнай вадой, я шалёна лупіў нагамі, гарнуў вадзяныя глыбы і як здзічэлы, і рваўся ў зіхатлівую мітусню сонца. У гулкім надрэчным грымотцем ззаду грукаталі стрэлы, наўкол градам сыпаліся кулі. Здавалася, ад іх кіпела і булькатала донская вада. Ад незвычайнага намагання мярцвелі мае рукі і ногі. Болей пад вадой, чым на паверхні, і ўсё далей, далей валок на сябе прыціхлага сябра. Урэшце, неяк адбіўся к берагу, у трыснягу, на пясчанай водмелі, выцягнуўся паўжывым, знямелым трупам. Ачнуўся, калі з паўдзённага неба свяціла высокае сонца, было цемна. Між шырокіх сцяблін трыснягу снавалі зялёныя стрэлкі, санліва плёскаліся на берагах хвалі. Спалоханы цішынёй я выскачыў з вады, і ў якіх 5 кроках ляжаў мой Алёшка. Ляжаў нерухома, упнуўшы твар у празрыстую мель узбярэжнай вады. Казалася, я зноў утраціў прытомнасць. Пасля, адубянелы ад холаду і мокры, я стаў на калені. Адарваўшы рукаў гімнасцёркі, прамыў сваё куляй прастрэленае плячо і, угледзеўшыся ў люстарную гладзь вады, знячэўку ахнуў. Мая 18-гадовая галава, нібы пацярушаная снегам, свяцілася разам з аблокамі, цікай, недарэчнай сівізной.